Запомни мяне такой, вясёлай, няўрымслівай, жвавай. Напэўна б не стала другой, калі б захацела нават. Запомни усмешку маю, я шчыра дарую яе людзям. Сяброў сваіх моцна люблю, пакуль я жыву, так і будзе. Запомни погляд вачэй, пяшчотай я іх напаўняю. Яны ззяюць значна ярчэй, калі я люблю і кахаю. Запомни і голас мой ты, мелодыяй шчасця сагрэты, бадзёры, насмешлівы, той, што вершы складае, санеты. Не помні мяне змрочнай, злой, такою я рэдка бываю. Няхай хіба помніць так той, хто добра мяне не знае. Запомні такой мяне, наіўнай крыху і ўзнёслай. Сустрэнемся, можа і ў сне. Сустрэнемся рана ці позна.